Сцяг наш бел-чырвона-белы, герб наш пагоня. 34 гады таму нацыянальныя сімвалы сталі дзяржаўнай сімволікай Беларусі. З'явілася інфармацыя, што польска-беларуская мяжа днямі адкрыецца зноўку. Белсат спраўдзіў гэтую інфармацыю. Тым часам ля іншай мяжы, беларуска-літоўская, з'явіцца яшчэ адзін радыеактыўны аб'ект. Аб'ектыў, я Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Не сціхаюць жарсці вакол закрытая польска-беларускай мяжы. Гэтак транспартна-лагістычны партал «Інфа-Трансмедыя Беларусь» са спасылкаю на нямецкіх экспедытараў паведаміў, што мяжа ўжо ад заўтра можа быць адкрытая для перавозкі грузаў, а ад панядзелка і аўтамабільныя пункты пропуску. Каб спраўдзіць гэтую інфармацыю, Белсат звярнуўся ў Міністэрства ўнутраных справаў і адміністравання Польшчы. Мы не пацвярджаем інфармацыі пра адкрыццё мяжы з Беларусю. Такая пастанова пакуль не прынятая. Раней Польшча заяўляла пра намер адкрыць мяжу пасля таго, як Лукашенка спыніць нелегальную міграцыю з беларускага боку. Гэтая тэма была прадметам размовы паміж польскім міністрам унутраных справаў Радославам Сікорскім і ягоным кітайскім калегам Ван І некалькі дзён таму ў Варшаве. Тады Польшча запытала ў Кітаю, як у зацікаўленага боку, дапамогі ў развязанні пытання з мяжою. Якім чынам Кітай можа паўплываць на Лукашэнку і ці можа наагул, мы запыталіся ў кандыдата гістарычных навук Яўгена Красуліна. Польскі бок кажа, што яму неістотна колькі страціць эканамічна. Галоўнае гэта бяспека. І тут абсалютна можна пагадзіцца, канечне. А кітайскі бок можа для сябе вырашыць, што неістотна, колькі ён страціць эканамічна, тым больш ўсё ж такі страты будуць не надта высокія, а яму галоўнае быць вось гэтым лідарам, які не вядзецца вось на такі ціск. Таму тут я не падзяляю, канешне, аптымізму беларускіх аналітыкаў, экспертаў, актывістаў, якія лічаць, што Кітай зараз пабяжыць ціснуць на Лукашэнку і на Пуціна, дзеля таго, каб вось гэты кітайска-еўрапейскі чыгуначны экспрэс не спыняўся. І маленькае ўдакладненне, Радослаў Сікорскі, ўсё-такі міністр замежных справаў Польшчы, а не ўнутраных справаў, выбачаюся за памылку. Ідзем далей. Мяжа з Польшчаю закрытая ўжо тыдзень, і калі адкрыецца, невядома. Як жа беларусам у гэткіх умовах хутчэй і прасцей трапіць у яшчэ зусім нядаўна гэткую блізкую краіну-суседку? Мы сабралі для вас варыянты, якія існуюць на гэты момант. Найбольш папулярны маршрут з Беларусі ў Польшчу цяпер пралягае праз Літву. Там пайшлі насустрач беларусам і на час, пакуль Польшча не адкрые мяжы, адмянілі забарону на ўезд аўтамабіляў на беларускіх нумарах. Вядома, пускаюць толькі ў выпадках, калі Літва – гэта транзітная краіна для ўезду ў Польшчу. Уехаць у Літву можна праз два памежныя пункты пропуску – Беняконі і Каменны Лог. На першым о 16-й гадзіне выезду чакалі 110 легкавікоў, а на другім – 180. На абодвух пунктах пропуску ў чарзе не было аніводнага аўтобуса. Другі шлях у Варшаву ляжыць праз Латвію. У такім выпадку трэба ехаць праз пункт пропуску Грыгораўшчына. Там, паводле стану на 14:00, у чарзе было два аўтобусы, легкавікоў не было. Уезд аўтаў у Латвію на беларускіх нумарах па-ранейшаму забаронены. Даехаць праз Літву і Латвію на аўтобусе можна з перасадкай у Вільні ці Рызе, або наўпрост без перасадкі, у залежнасці ад перавозніка. Трэці даволі распаўсюджаны шлях да Варшавы праходзіць праз Калінінград. З Менску туды можна дабрацца цягніком ці самалётам. А ўжо з Калінінграду да Польшчы можна даехаць на аўтобусе. Што датычыць грузавых зносінаў, то Дзяржаўны мытны камітэт Беларусі спадзяецца на развязанне сітуацыі на мяжы цягам тыдня, зазначыў яго старшыня Уладзімір Арлоўскі. Аліна Скрабунова, Белсат. Працяг гісторыі з выкрыццём шпіёнскай сеткі КДБ ў Еўропе, удзельнікам якой быў і беларускі дыпламат у Чэхіі. Афіцыйны Менск амаль праз 2 тыдні пастанавіў адказаць не словамі, а пэўнымі крокамі. А дакладней, высыланнем чэшскага дыпламата з нашай краіны. Пра гэткае рашэнне абвесціла Міністэрства замежных справаў. Але ці была непазбежнаю падобная рэакцыя Менску, распавядзе Ірына Юр'ева.
Выканальніка абавязкаў кіраўніка дыпламатычнай місіі Чэхіі ў Беларусі Томаша Крыла выклікалі ў Міністэрства замежных справаў ды абвесцілі персоную нон-грата. На тое, каб ён пакінуў тэрыторыю Беларусі 72 гадзіны. Хацелі б дадаткова акцэнтаваць, што да цяперашняй сітуацыі прывяло гадамі культываванае перадузятае стаўленне да Беларусі уладаў Чэхіі. Мы вымушаныя адказаць у адпаведнасці з наяўнай дыпламатычнай практыкай, у тым ліку і ў кантэксце уведзеных раней у дачыненні амбасады Беларусі ў Чэхіі абмежаванняў. Гэткая захада сталася адказам на высыланне з Чэхіі беларускага дыпламата. 8 верасня МЗС у Празе заявіла, што той займаўся шпіянажам на карысць спецслужбаў Беларусі. У замежна-палітычным ведомстве ў Менску заяву назвалі надуманай і беспадстаўнай. У міжнародных адносінах у дыпламатыі прынцып узаемнасці гэта досыць распаўсюджаная формула, і многія краіны карыстаюцца пры гэтым пры вызначэнні штату, напрыклад, амбасадаў, пры вызначэнні ўзроўню адносінаў. То бок, калі амбасадар адклікаецца з адной краіны, то іншая краіна таксама вымушаная гэта зрабіць. Імя высланага беларускага дыпламата чэшскія ўлады не агучылі. Аднак Радыё Свабода са спасылкаю на ўласныя крыніцы паведаміла, што гаворка пра Мікалая Дукшту, дарадцу беларускага пасольства ў Празе. Ёсць два такія асноўныя тыпы прысутнасці супрацоўнікаў спецслужб. Першае – гэта акрэдытаваныя супрацоўнікі спецслужб, пра якіх дакладна ведаюць, што яны прадстаўляюць, допустим, КГБ, ці ЦРУ, ці іншыя нейкія спецслужбы. Іншая справа, што некаторыя супрацоўнікі амбасадаў, консульстваў, яны прыкрываюцца нейкімі легендамі, нейкім іншым статусам. На пачатку верасня спецслужбы Чэхіі, Угоршчыны і Румыніі заявілі пра ліквідацыю шпіёнскай сеткі КДБ ў Еўропе, якая дзеяла з мінулага года. Акрамя беларускага дыпламата, у яе ўваходзіў былы намеснік кіраўніка малдаўскай выведкі 47-гадовы Александру Белан. Фігуруе ў справе шпіёнскай сеткі КДБ і беларус, які жыве ў Польшчы. Паводле выдання Reform.News, гэта 33-гадовы Уладзіслаў Надзейка, які ўдзельнічаў у беластоцкай харугве паспалітага рушэння. Пасля ягонага затрымання МЗС Польшчы запатрабавала пакінуць краіну дыпламата з пасольства Беларусі ў Варшаве. Ірына Юрыева, Белсат. Сховішча для радыеактыўных адкідаў пабудуюць непадалёк Астравецкай АЭС, усяго за 22 кіламетры ад межы з Літвою. Паводле інфармацыі ініцыятывы Белпол, адпаведнае рашэнне канчаткова ўхвалілі сёлета ў жніўні. Увядзенне сховішчаў в эксплуатацыю плануюць на 2030 год. Захоўваць на аб'екце плануюць сярэднія і нізкаактыўныя адкіды, такія як забруджаныя матэрыялы, спецадзенне, інструменты. Яны патрабуюць экранавання і адмысловых умоваў захоўвання. Але гаворкі пра захоўванне ў сховішчы высокаактыўнага адпрацаванага паліва няма. Белпол перадаў наяўную дакументацыю Літве. В совокупности будет потрачено, если не ошибаюсь, там порядка 900 миллионов белорусских рублей. Мы общались с определенными, скажем так, людьми, которые больше знают по данному вопросу. Они сказали, что это, в принципе, очень небольшая сумма для такого хранилища. И так ведь у литовцев имеются вопросы в принципе, к Островецкой АЭС, так еще ко всему прочему, напряженность будет создаваться еще и благодаря такому вот хранилищу для ядерных отходов. Больш жытла, больш грошай, інавацыі і турызм, як новая нафта. Урад, паводле вядомай савецкай завядзёнкі, распрацаваў планы на наступную пяцігодку, ужо 7-ю ў найноўшай гісторыі Беларусі. І, як заўсёды, планы грандыёзныя. Вось толькі пытанне, ці атрымаецца ў чыноўнікаў хаця б гэтым разам выканаць свае абяцанкі беларускаму народу, высвятляў Антон Бяздольны. Урад Беларусі на адмысловым паседжанні разгледзеў план сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны на так званую пяцігодку, то бок з 2026 да 2030 года. Кіраўнік ураду Александр Турчин падкрэсліў, документ не проста набор лічбаў, а праваднік для органаў улады. И самое главное, как это повлияет на качество жизни. У дакуменце сабралі амаль 8 дзясяткаў розных праграмаў, ад задачаў для рэгіянальных чыноўнікаў да распрацовак, якія павінны зрабіць навукоўцы. Пры гэтым, са словаў міністра эканомікі Юрія Чабатарова, драйверам развіцця хочуць зрабіць новыя для Беларусі сферы. Создание собственной робототехнической отрасли соответствующей, и мы предусмотрели со следующего года кредитный продукт для предприятий для внедрения робототехники. У той жа час прыярытэтнымі ў чарговай пяцігодцы названыя 5 кірункаў,
накірункаў: традыцыйнае жытло, дарогі, рэгіёны і лічбавізацыя. Асобна вылучылі турызм. Задачу паставілі амбітную: да 2030 года давесці долю турызму ў валавым унутраным прадукце да 4,5%. Цяпер, паводле звестак Белстату, яна вагаецца каля 2%. То прыязджаюць к нам 80% гэта расейцы. Ці могуць яны прыязджаць болей? Напэўна, ужо не. Напэўна, у нас уже максимум. Пяцігадовыя планы развіцця краіны пачалі прымаць у Беларусі ў першыя гады прэзідэнцтва Лукашэнкі. Упершыню гэта зрабілі ў 96-м, на першым жа усебеларускім народным сходзе. Тады асноўнаю мэтаю называлася стабілізацыя народнай гаспадаркі. У наступнай, прынятую 2001-м, за 5 гадоў планавалі наблізіць узровень жыцця беларусаў да паказніку развітых еўрапейскіх краінаў. Самое по себе пятигадовое планаванне дзейнасці дзяржавы цалкам нармальная з'ява. Таму што ёсць шмат праектаў, якія доўжацца за год, за два, за три, і гэта і трэба рабіць. Праблема ў беларускіх рэаліях у тым, што ніводны з такіх планаў ніколі не выконваўся. Чарговую пяцігодку развіцця маюць прыняць на 8-м усебеларускім народным сходзе. Калі ён адбудзецца, невядома. У афіцыйных крыніцах няма нават папярэдняй даты мерапрыемства. Антон Бяздольны, Белсат. 9 мільёнаў і 7 тысяч тонаў збожжа разам з рапсам. Гэткі ўраджай, паводле Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання, сабралі айчынныя аграрыі, апрацаваўшы 99% плошчаў. Гэта пакуль што без уліку кукурузы. Не дзіва, што сёння, наведваючы Гарадзеншчыну, Лукашенко папярэдзіў чыноўнікаў. Я боюсь, что у нас получится так, что мы рассчитываем получить зерно кукурузы, а кукуруза не созреет. И мы потеряем время, чтобы ее убрать на силос кукурузный. Понимаешь? Понимаю. Не уберем на силос, кукуруза пересохнет, и зерно не получим от кукурузы. Уласна, ад гэтай культуры цяпер залежыць, ці дасягнуць земляробы задачаў, якія перад імі ставіў асабіста Лукашенко, а менавіта сабраць разам з рапсам і кукурузай 11 мільёнаў тонаў збожжа. 34 гады таму бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня набылі статус афіцыйнай дзяржаўнай сімволікі Беларусі. Менавіта таму дзень 19 верасня і стаўся днём нацыянальнага герба і сцяга. На жаль, праз няпоўныя 4 гады Лукашенко змяніў сімволіку на крыху змененую савецкую. І ўсе гэтыя гады ажно да сёння рэжым нязменна пераследуе грамадзянаў за выкарыстоўванне нацыянальных сімвалаў. Тэму працягне Ірына Драфійчук. Шнар на плячы былога палітзняволенага Іллі Дубскага з'явіўся за кратамі. Там люди с людьми очень страшные вещи творят. Маладзёна вывезлі з краіны разам з яшчэ паўсотняю чалавек 11 верасня. Ужо ў бяспецы ён распавёў. У калоніі яго прымусілі самому сабе зрэзаць тату з пагонію. Гэтая сітуацыя яскравы прыклад таго, як цяперашнія ўлады не цярпяць нацыянальных сімвалаў. Думаючы, што зганьбыўшы сімвалы, схаваўшы іх з публічнай прасторы, яны дамогуцца таго, што людзі змірацца з гэтым, перастануць патрабаваць свабоды, перастануць патрабаваць вяртання дэмакратычных інстытуцыяў, перастануць выступаць супраць Лукашэнкі і ягонага аўтарытарнага рэжыму. 34 гады таму, 19 верасня 1991 года, Вярхоўны Савет БССР прагаласаваў за новую назву краіны Рэспубліка Беларусь і зацвердзіў новыя дзяржаўныя сімвалы – бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. Тагачасны дэпутат Александр Лукашенко ад галасавання ўстрымаўся, а днямі назваў яго скажэннем гісторыі. А поскольку наши, извините меня, коммуняки сидели там, не понимая, что происходит, не зная истории, они совсем соглашались. Паводле дэпутата Сергея Навумчыка, пытанняў пра статус дзяржаўных сімвалаў і назву краіны ад пачатку не было ў плане паседжання, а галасаваць давялося некалькі разоў. Але выбар быў зроблены не бяздумна. Дэпутаты ад Беларускага народнага фронту падрыхтавалі глебу, зрабілі выставу з гістарычнай перспектывай бел-чырвона-белага сцяга і пагоні. Перед початком сесії у перапынках просто десятки депутатів, не тільки депутатів, і журналістів, і супрацовників апарату, і міністри стояли і читали, і для їх многі ці факти були просто в новину.
І хоць сваю першую прэзідэнцкую прысягу Лукашенко прымаў пад нацыянальнымі сімваламі, у 1995-м ён правёў рэферэндум і зноў зрабіў дзяржаўнымі былыя савецкія сцяг і герб. Пры гэтым выносіць на рэферэндум пытанне аб нацыянальных дзяржаўных сімвалах было незаконна. Бел-чырвона-белы сцяг і пагоня засталіся сімваламі супраціву аўтарытарнаму рэжыму. І ў 2020 годзе менавіта з імі людзі выйшлі на вуліцы падчас паслявыбарчых пратэстаў. Гэта нават не нашыя каштоўнасці, вот толькі нашага пакалення. Гэта тое, што належыць папярэднім пакаленням беларусаў і будуць належыць наступным пакаленням. Ірына Дарафейчук, Белсат. Устаць на ногі, літаральна пачаць жыццё ад пачатку. Менавіта гэта спрабуюць зрабіць вызваленыя з-за кратаў беларускія палітвязні. Сярод тых, хто выйшаў на волю 11 верасня, 8 белсатаўцаў. Мы побач з вамі, шаноўныя калегі і каляжанкі. І словы салідарнасці ад галоўнай рэдактаркі Белсату Аліны Коўшык вашай увазе. Для нас солідарнасць гэта не проста слова, гэта канкрэтныя ўчынкі. Усім тым нашым калегам, які працягнуць сваю працу ў журналістыцы і захочуць вярнуцца, то, канешне ж, дзверы ў Белсат заўсёды адчынены. Мы прапануем ім умову на працу, прапануем сацыяльны пакет з вельмі канкрэтнай фінансавай дапамогай, таксама медыцынскую страхоўку і дапамогу ў легалізацыі. Усё тое, што дапаможа ім у першы месяц адчуць сябе тут упэўнена. Больш за тое, тэлебачанне здыме для нашых супрацоўнікаў кватэру на цэлы год, каб яны маглі сябе адчуваць спакойна і утульна і спачатку пачаць думаць пра будучыню перад тым, як трэба будзе вырашаць вельмі шмат праблемаў. Але мы таксама не гонім коней і разумеем, што не ўсім будзе лёгка адразу вярнуцца на працу, таму на гэта яны таксама будуць мець час. Самае галоўнае, што мы побач з імі ў пастаянным кантакце і вельмі чакаем таго моманту, калі ўрэшце все разам пабачымся ў адной рэдакцыі. У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну а інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Вітаўтам Сіўчыкам. І я вам болей скажу. І Вітаўт, табе таксама, можа, першы раз скажу, для мяне ты такі, у маіх вачах ты унікальны чалавек, таму што вось у адрозненне ад цябе я рос такім звычайным беларускім хлопцам, у якога не было свядомасці, што ў нас быў белы-чырвона-белы сцяг, герб пагоня. Гэта ўсё неяк міма мяне прайшло. Бадай адзіныя ўспаміны пра нацыянальную сімволіку ў дзяцінстве гэта зімовая алімпіяда ў Ліліхамеры, а таксама бела-чырвона-белая кампазіцыя такая там у цэнтры горадні была. Вось. А ў цябе, як у чалавека, які нарадзіўся, гадаваўся ў сям'і дзеячаў беларускіх, вось якія твае самыя першыя ўспаміны пра наш сцяг, пра наш герб? Ну што ж, калі да мяне прыходзілі сябрушкі маленькія альбо сябры маёй сям'і, то я ўзгадваю, нават ёсць недзе фота ў сямейным альбоме, дзе я яшчэ маленькі стаю на зэдліку з чорна-белым сцягам. І агулам я страшна вось любіў спалучэнне белага і чырвонага, вельмі любіў нашыя нацыянальныя сімвалы і заўсёды радавалася душа, калі я іх бачыў у Менску, калі былі нейкія дэманстрацыі, ці калі прыходзіў на сядзібу таварыства беларускай мовы альбо на сядзібу БНФ. Я проста быў у захапленні. Зрэшты, увесь час заклейваў вось у гэтым дзённіку у школе, заўсёды заклейваў гэты чырвона-зялёны сцяг, белым. Ну, рабілі мне там нейкія заўвагі, але беспаспяхова. Шаноўнае спадарства, як вы ўжо чулі ў праграме «Аб'ектыў», менавіта сёння гістарычны дзень, калі ў 91 годзе Верхоўны Савет пастанавіў, што наша краіна будзе называцца Рэспублікай Беларусь, а яе дзяржаўныя сімвалы гэта бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. У эфіры сёння паразмаўляем таксама не толькі з Валерам Руселікам, але і з яшчэ адным нашым калегам, які быў сведкам гэтых святочных ды лёсавызначальных падзеяў. Таму ўсіх яшчэ раз віншую і запрашаю застацца з намі. Ну, мне застаецца спадарства толькі дадаць. Пачынаем студыю Белсат. Заставайцеся з Белсатам.
Дарэчы, ведаеш, Вітаўцы, ты пра дзённікі прыгадаў. Я памятаю, як з'явіліся гэтыя дзённікі вось гэтым чырвона-зялёным сцягам. Яны былі дрэннай якасці паліграфічна. І там дастаткова было наслінявіць палец і вось так змазаць, і бела-чырвона-белы сцяг, ён папросту заставаўся. Сціркай можна, чым загодна. Можна было папросту не заклеиваць, стерці. Спадарства, у каго дзеці ёсць у беларускіх школах. Скажыце, як там цяпер выглядаюць гэтыя дзённікі і як там паліграфічная якасць. Дарэчы, таксама, калі ўжо звяртаюся да вас, нашыя шаноўныя, дзякую вялікі вам за тое, што вы з Белсатам. Хто глядзіць Беларусі, памятайце пра захады бяспекі, падрабязная інструкцыя ў апісанні да нашага стрыму, як заўсёды, і як заўсёды для тых, каму бяспечна, хто глядзіць нас у інтэрнэце. Запрашаем далучыцца да нашай сённяшняй апытанкі. Чаго далёка хадзіць, зразумела ж, гаворка вядзецца пра сімволіку беларускую. І вось якія сцяг і герб сапраўды беларускія, пытаем мы вас таксама. 3 варыянты адказу. Гэта бел-чырвона-белы, таксама герб пагоня. Ёсць варыянт пра цяперашні афіцыйны, чырвона-зялёны, стылізаваны савецкі герб. Вось некаторыя называюць капуста. Я ўсё думаў, як яго яшчэ назваць? Атрымліваецца нейкі безымянны такі вянок. Блін яшчэ кажуць. Блін кажуць. Супярэчыць правілам геральдыкі спадарства. Без вось гэтай спробы неяк абразіць, сапраўды неяк атрымліваецца герб безназоўны. Герб стылізаваны савецкі. І яшчэ адзін варыянт, магчыма, такі надта беларускі. А какая разница? Якая розніца? Ну, такі вось, можа, хутчэй абывацельскі, калі чалавек не задумваецца. Але мне падаецца, ведаеш, Валера, я на вас з тобой трошкі паспрачаўся сёння перад эфірам. Ці ўвогуле трэба да вас такую апытанку, бо закон аб рэферэндумах забараняў выносіць пытанні, звязаныя з нацыянальнай сімволікай, на апытанне, на галасаванне. Атрымоўваецца, што мы парушаем гэты закон. Але добра, у нас не рэферэндум, і у нас ёсць такі цікавы тут індыкатар, што калі мы ўсё ж такі пабачым, што хтосьці ўсё ж такі выступае за гэтую савецкую сімволіку ці постсавецкую, то, аказваецца, значыць, і людзі прыхільныя Лукашэнку глядзяць Белсат. І гэта таксама добра, таму што самае галоўнае спадарства гэта што? Гэта наша Беларусь. Вы любіце Беларусь, мы любім Беларусь, нам няма чаго дзяліць. Ну а цяпер, напэўна, Уласна, да эфіру і да гісторыі з 19 верасня 91 года бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня зацвердзілі новымі дзяржаўнымі сімваламі Беларусі. А сама гэтая дата сталася святам, днём нацыянальнага герба і сцяга. Рашэнне тады прынялі, дзякуючы дэпутатам апазіцыі Беларускага народнага фронту на чале з Зяноном Пазняком, прынялі насуперак супраціву наменклатуры, не з першага разу, з трэцяга ці з чацвёртага. Вось цікава, што чалавек, які сябе называе прэзідэнтам, цяпер пры гэтым адсутнічаў. Так узгадвае Сергей Навумчык, дэпутат Верхоўнага Савету ў першай палове 90-х, які, уласна, і ўдзельнічаў у працы той самай гістарычнай сесіі. Як вядома, 25 жніўня 91 года была абвешчаная незалежнасць Беларусі. Сесія незалежнасці доўжылася толькі 2 дні, а на верасень, на другую палову, была прызначаная нечарговая сесія, дзе трэба было прыняць пэўныя рашэнні, неабходныя для існавання незалежнай дзяржавы. І я вось якраз трымаю ў руках праект пастановы Прэзідыума Верхоўнага Савета, дзе не было пытання ні пра герб, ні пра сцяг, ні пра гімн, ні пра назву рэспублікі. Вось гэтыя пытанні ўпісаныя тут маёй рукой. Я быў на прэзідыуме, і такая прапанова была зроблена, але яе яшчэ трэба было правесці у першы дзень сесіі, уключыць у парадак дня, што нам і ўдалося. Лукашенко заявіў, што нібыта дэпутаты БНФ падманулі іншых дэпутатаў, не сказалі ім праўды пра бел-чырвона-белы сцяг, пра пагоню. Тут Лукашенко падманывае. Ну, не ў першы раз і не ў першую сотню тысячу раз яму гэта рабіць. Якраз таки менавіта таму герб і сцяг, пагоня і бел-чырвона-белы сцяг былі прынятыя, што мы вельмі грунтоўна, я маю на увазе дэпутаты апазіцыі БНФ, вельмі грунтоўна падрыхтаваліся. У фае перад авальнай зале была зробленая выстава, дзе былі прадстаўленыя і сцяг, і герб у гістарычным аспекце. І вось
перед пачаткам сесіі ў перапынках просто десяткі дэпутатаў, не толькі дэпутатаў, і журналістаў, і супрацоўнікаў апарату, і міністры стаялі і чыталі, і для іх многія гэтыя факты былі просто ў навіну. Рэальна у часы СССР немагчыма нідзе было пра гэта прачытаць, а наши гісторыкі гэта мелі, і мы гэта далі. Я прадстаўлю, ты. Спадарства, уласна, Віталь Цыганкоў, палітычны глядальнік, а таксама, што важна ў кантэксце сённяшняй размовы, былы парламенtsкі корэспандэнт выдання «Знамя юнасці», і тады ў 91-м годзе вызначальным таксама, цяпер ужо з намі ў студыі. Віталь, добры вечар. Прывітанне. Прывітанне. Віталь, па-першае, са святам. Да, дзякую вас таксама і всіх нашых гледачоў. Віталь, ты такі унікальны чалавек у тым плане, што ты тады быў не як палітык, прысутнічаў на гэтых гістарычных падзеях, а ты іх сведка. Сведка, ты асвятляў гэтыя падзеі. Як табе бачацца яны сёння праз прызму тых гадоў і якімі ты пабачыў як журналісты? Я бачыў, што гэта сапраўды было адно з такіх неабавязковых немногіх рашэнняў моманту, якая сапраўды была прынята на такім эмацыйным фоне. Многія дэпутаты так званай номенклатуры, так званай камуністычнай большасці, нагадаю, што апазіцыя БНФ складала толькі приблизно 10% в тым Верховным Совете, агульны такі дэмакратычны лагер складаў приблизно 40%, астатнія былі номенклатура і все члены КПСС, пасля путча КПСС разваліўся, і пачаліся такія рашэнні, і сапраўды яны прынялі на эмацыйным фоне. Некаторыя, як правильно казаў Сергей Наумчык, падыходзілі, вывучалі гэтыя все допісы пра пагоню і чорна-белы сцяг, і для многіх это было адкрыццё. Плюс трэба сказаць атмасферу, якая была тады в рэгіёне, скажем, былым СССР. Усе суседнія рэспублікі тадыйшыя, яны прынялі нацыянальныя сцягі в якасці дзяржаўных. І не толькі там краіны Балты, якія не былі бы узорам для нашай беларускай номенклатуры, але і Расія, і Украіна. І Беларусь была апошняй, якой заставаўся гэты савецкі сцяг, і многія разумелі, што гэта неяк неправільна. А все-таки беларусы і нават номенклатура весь час аглядаліся і на Маскву, і на Украіну, як там. А там было давно ўжо і триколор расійскі, і жоўта-блакітны украінскі сцяг. Так што спалучэнне гэтых чыннікаў і тое, што была такая атмасфера, скажем, дэмакратычныя сілы на чале з БНФ, яны атакавалі. Пасля путча была прынята незалежнасць, былі прыняты некаторыя рашэнні датычныя эканамічных рэформ, пра што зараз не вспамінаюць, датычныя ўласнасці, многія такія прарынкавыя рашэнні. Тады гэтыя першыя тыдні пасля путча номенклатура адступала па ўсіх параметрах. Адступала так асцярожненька, каб не вельмі здавала, але все-таки здавала пазіцыі, асабліва, я скажу зараз, яна здавала пазіцыі в такой ідэйнай, рытарычнай сферы. Даберите этот стяг сабе. Галоўнае, каб вы на нашу ладу не замахваліся. Берите стяг, берите герб, берите школу, праводзьце беларусізацыю, тэатры, культуру. А на галоўнае, каб мы заставаліся пры ўладзе, не замахвайцесь. Я, паміж іншым, і так яшчэ тлумачу тое рашэнне, што для іх это не было такім ужо важным. Яны не такія ўжо былі прасавецкія, каб не перабудавацца. Некаторыя рэальна перабудаваліся, а некаторыя проста, канфармізм такі. Зараз такая хваля, добра, мы прымем такую. І гэта было в тым ліку такі кампраміс з так званымі БНФ, з шырокай кааліцыі дэмакратычных сілаў. Мы вам аддадзім то, што нам самім не трэба. Сцяг, герб, але не аддадзім уладу. І все это проявилось літаральна праз некалькі месяцаў в 92-м годзе, калі БНФ уже поставил пытанне пра рэферэндум, пытанне пра ўладу, рэферэндум, каб правесці новыя выбары. І тут они уперлись, і ніякія прыгожыя выступы, ні Пазнюка, ні Навумчыка, нікога на іх не ўплывалі. Бо гэта пытанне ўлады, і тут они не збіраліся саступаць. Але ў 91-м годзе, калі чытаць хроніку, таксама кнігу Сергея Навумчыка 91, то вельмі складана ішло гэтае галасаванне, там ледзьве не з 3-4 разу. Конечно. То бок яны упіраліся нават у пытанні акурат нацыянальнай сім'і. Я ж кажу, гэта не то, што это была інерцыя свядомасці. Таму я казаў, што яны прынялі гэта на значным такім эмацыйным фоне, калі Шушкевіч казаў, старшыня Верховного Совета на той момант, не зразумелі, давайте перагаласуем, не зразумелі. Реально это было 2-3 разы, паколькі не хапала пару галасоў, і не ведаеце, вы падрыхтавалі канкрэтную лічбу, но, по-моему, там было прынята рашэнне літаральна 2-3 галасы, але чаму так цяжка? Там не 50%, там трэба было 2 траціны. І назбіралі в гэтым антыдэмакратычным номенклатурным Верховным Совете 2 траціны. голас меў вступіць.
Виталий, у такой ситуации с Лукашенком-то что не так? Ну, вот человек, он же любит уладу, треба гроши возить, шахер-махер, там, горелку гонять на российскую межу, там, с чего он начинал и так далее. Чему ён накастать не махнул рукой на это все национальное, бярыце, не шапайте мою уладу, мои гроши и все такое. Можно сказать, что нават пачаў з гэтага. А ён якраз и пачаў з войны с Беларусчиной. Ну, отказываючи на питание, что не так, все не так. А по-другому, но есть довольно конкретный отказ и эмоційны, и больш палітычна, скажем, паліталагічны. Ён адразу паставіў стаўку на Расію, што яна будзе дапамагаць, і зразумел, што ён павінен давіць беларускую мову і беларускамоўную, беларускацэнтрычную апазіцыю, каб спадабацца Расіі. Калі ў яго весь 94 год адразу пасля абрання кардынальна падаў рэйтынг, спачатку ад яго непаслядоўных эканамічных рэформ восенню, калі ён падвышаў цэны, потым іх назад прасіў вярнуць, потым ад антыкарупцыйнага даклада Сергея Антончыка, дэпутата апазіцыі, потым ад гэтых белых плямаў, наступ на прэсу з-за таго, што яна захацела апублікаваць этот даклад, его рэйтынг тады радыкальна падаў. І вось ён вырашыў, як жа падняць. А возьму-ка я перамагу вось гэтых балбатуноў-нацыяналістаў, аб'яўлю рэферэндум. Ён все-таки адчуваў, што большасць насельніцтва яшчэ не адышла ад савецкай свядомасці. І з пункту гледжання інтэграцыі з Расіяй, і з пункту гледжання вяртання да старога, як это тлумачылі, савецкага сцягу, сапраўды рэальна трошки падмаляваны, рэальна стары сцяг. Насельніцтва было за, і ніхто не ставіць, скажем, кардынальна не ставіць пад сумнеў вынікі таго рэферэндума, што большасць прагаласавала і за дзве дзяржаўныя мовы, і за савецкі дзяржаўны герб і сцяг. Гэта была такая рэальнасць на той момант. Ён это адчуў і вырашыў выкарыстаць вось гэта дзеля барацьбы са сваімі палітычнымі праціўнікамі. Плюс, я чаму сказал адразу, што это і псіхалагічны момант, плюс ён рэальна вось такі быў глыбока савецкі чалавек, які недалюбліваў, скажем, мягка, все беларускае, гэта не прыдумка, гэта многія, хто з ім кантактаваў, гэта маглі заўважаць. Ён лічыў, што памятаеце ж славутая фраза, што ёсць только две вялікія мовы, руская і англійская. Лукашенко нават голас змяняецца, калі нейкую беларускую цытату хоча. Так, часам раз, 2-3 гады ён, скажем, нешта выступае 2-3 хвіліны па-беларуску, паколькі это трэба. Ясна, што вось менавіта яго ўнутранае стаўленне, яно дастаткова, можна назваць антыбеларускае ў тым сэнсе, што не в сэнсе дзяржавы, а менавіта в сэнсе беларускай мовы і культуры. Яму расійская, савецкая культура, нават не расійская, а савецкая культура, яму здаецца самым вышэйшым дасягненнем. Віталь, вось тут згадалі вы пра гэты рэферэндум. Тут хацеў бы толькі падкрэсліць юрыдычны бок, звяртаюць увагу, што закон аб рэферэндуме забараняў увогуле такое пытанне выносіць на ўсеагульнае галасаванне. Сама працэдура, як гэты рэферэндум прызначалі, таксама была парушана, депутатаў тады збівалі так у Верховным Савеце. Але тут іншы момант адносна грамадскіх настрояў. Вось тут вы бачыце на фоне вельмі шмат нашых суайчыннікаў, гэта кадры з 20-го года, ідуць белымі сцягамі, са сцягамі, якія вымазваліся з публічнай прасторы, за якія пераследавалі, саджалі, збівалі міліцыянты дзесяцігоддзямі. Аднак у 20-м годзе мы пабачылі сотні тысячаў людзей, прытым не толькі ў Менску, сталіцы ці ў нейкім адным горадзе, па ўсёй краіне ад усходу да захаду з чырвона-белымі сцягамі. Ці гэта азначае, што грамадства таксама адышло ад этой савецкай нейкай такой ментальнасці? Безумоўна, это па-першае. Па-другое, все-таки таксама давайте не будзем перабольшваць глыбіню пра беларускасці тых людзей, усіх мас людзей, якія выйшлі ў 20-м годзе. Выйшлі самыя розныя людзі, і проста была адна рэч, якая іх аб'ядноўвала. Гэта в дадзеным выпадку ненавісць да Лукашэнкі, і чырвона-белы сцяг там сімвалам, як ведаеце, на вайне некая павязка, гэта нашы, не нашы. З чырвона-белым сцягам нашы. Можа, яны па-іншаму ставяцца да нейкіх да захаду, да Расіі, да рынкавых рэформаў. Але в дадзеным выпадку все это начасова было адкладзена, это было важна. Сапраўды, это был не геапалітычны пратэст, а было важна толькі ты за ці супраць Лукашэнкі, і нікога не было за Лукашэнку, прынамсі ў Менску. Адзін малады блогер тады хадзіў ў жнівеньскія дні, пытаўся, здымал адным шотам, што называецца, хадзіў па гораду і задаваў пытанні,
80% было супраць, 10% за, притым он ходил не только по центру, он пошел в тракторный завод и так далее, и там 10% не ведали, что отказать. И все это мы бачили, как он-то ходил, сдымал. Так что такие были настрои, бело-черно-белый стяг стал не только стягом, вот не треба иметь иллюзий, там менавіта таких людей, которые шчыра за беларускую мову и за вертание в Европу. А гэта был всех, кто супраць Лукашэнкі, ведаеце, памятаеце такие успаміны, люди наши, якія тады стояли на вахте в Куропатах, не будем прозвище называть, и написали, вот мы стоим, ну не пускаем этот ресторан, які каля Куропат был незаконно побудованы, и подъезжают люди туды, в ресторан, с бело-черно-белыми стягами. И мы им кажем, як вы можете, то место тут нельга. Да мы ж супраць Лукашэнкі, а что тут, ну, звычайны ресторан? То бок, гэта стал символом всех тех, кто был супраць Лукашэнкі, на той момент 50-60% насельніцтва мінімум. Віталій, у нас застаецца літаральна хвілінка. Ты яшчэ вядомы сваімі прагнозамі палітычнымі, якія вельмі часта спраўджваюцца. Калі бела-чырвона-белы сцяг і герб пагоня сталіся такімі сімвалямі жадання зменаў, ці азначае гэта, што як толькі абрынецца рэжым Лукашэнкі, то варта спадзявацца, што нацыянальныя сімвалы зноўку займуць сваё пачэснае месца ў якасці афіцыйнай дзяржаўнай сімволікі? Тут, звычайна, прагноз людзі кажуць з аднаго боку, з іншага боку, пры адным развіцці падзей, пры іншым, да. А тут я магу быць дастаткова радыкальным і адназначным. Так, толькі адыдзе Лукашенко, дастаткова хутка, ну, ёсць варыянт, конечно, калі прыйдзе там, умоўна скажем, дэмакратычная ўлада, ёсць варыянт, калі прыйдзе нейкі такі асцярожны пераемнік, нават ён, як мне здаецца, верне гэты сімвалы, бо его зусім будзе іншая палітыка і з захадам, і з уласным народам, і як сімвал гэтай новай палітыкі ён прызнае, мне здаецца, і пагоню, бело-чырвона-белы сцяг, асабліва за пагоню, я спакойны в этом сэнсе. Прагноз, з которым нельга не пагадзіцца. Дзякую вялікі. Віталь Цыганкоў, парламенtsкі корэспандэнт выдання «Знамя юнасці» ў 91-м годзе, быў сёння з намі у студыі, абмяркоўвалі вось гэтую гістарычную дату зацвярджэння бело-чырвона-белага сцяга, герба пагоня як дзяржаўных сімвалаў Рэспублікі Беларусь. Дзякуй. Гаспадарства, цяпер мы маем вось агляд рэгіёнаў, бо таксама важна звяртаць увагу, што адбываецца цяпер у Беларусі, што адбываецца у тых мясцовасцях, дзе, можа, пра які не так часта гаворыцца. Вось сёння маем першы матэрыял, напрыклад, з Мазыра. Жыхарка Мазыра ў тыктоку паскардзілася на спарахнелую драўляную лесвіцу ў цэнтры гораду. Паміж сярэдняй школай нумар 14 і вуліцай 17 верасня 50 метраў сходаў у аварыйным стане. Прычым альтэрнатыва ім толькі аб'езд аўтобусам ці аўтам. Ну і відэа, дарэчы, набралі болей за 200 000 праглядаў. Але потым жанчына з нейкай прычыны выдаліла іх. Каментатары пад ролікамі пісалі, што яшчэ як мінімум 7 гадоў таму сходы былі ў дрэнным стане. Давайце на ўласныя вочы пабачым наколькі. Ужас, слушайте, вот посмотрите, какой кошмар и ужас. Здесь нету абсолютно вот дырки, гнилое все. Ужасная перила, не покрашена 100 лет. Ходят с маленькими детками. Вы посмотрите, что творится. Вы видите? Это называется, это центр города, чтобы вы знали. Вот там на горе находится 12-я школа. Это значит, детки ходят домой со школы и в школу вот по этой вот. Тым часам Рагачоўскі аддзел адукацыі падобна запусціў цэлую піар-кампанію сістэмы размеркавання ў сваім тыктоку. Там апублікавалі серыю відэа з маладымі спецыялістамі. Не менш за 15 чалавек нахвальваюць свае новыя месцы працы. Нягледзячы на гэтае нахвальванне, некаторыя каментатары назвалі гэтае відэа пакаяннымі. Мабыць, не паверылі ў іх шчырасць. Ну, вось давайте и спраўдзім. Вось вы поверите ў шчырасць іх ці не? Вашей увазе. Я молодой специалист, окончивший Рогачевский государственный индустриально-педагогический колледж. По распределению мне выпала честь присоединиться к дружной команде детского сада номер 8 города Рогачева. Школа отнеслась и встретила меня очень тепло. Я знаю, что у меня недостаточно еще много опыта, но я буду прилагать все усилия, чтобы стать лучше и внести свой большой вклад. Я искренне рада, что моя профессиональная дорога началась именно здесь, в средней школе номер 4.
Яшчэ адзін крык душы з беларускіх сацыяльных сетак. Жыхар вёскі Літусава расказаў, што ўжо 2 гады як дабіваецца ад Седнінскага райвыканкаму дзіцячай пляцоўкі. Маўляў, безліч разоў званіў на 115, дзе яму адказваюць: вашая заяўка прынятая. Ну і вось што зрабіў мужчына? Зняў відэа, дзе паказаў, як пляцоўкі выглядаюць цяпер. І паіранізаваў з вынікаў працы камунальнікаў і чыноўнікаў. Это детская площадка, выделенные средства Сенинским исполнительным комитетом. Вот еще Сенинский исполнительный комитет выделил средства на строительство стадиона. А ў жыхароў вёскі Альбінкі пад Баранавічамі праблема. Пыл з гравійнай дарогі паблізу не дае жыцця. Якое можа быць выйсце? Ну, напэўна ж, заасфальтаваць дарогу, але мясцовы райвыканкам прыдумаў нешта больш такое, ведаеце, творчае і таннае. Абмежаваць там хуткасць руху да 40 км на гадзіну. Выслухаць жыхароў прыехалі ажно памочнік Лукашэнкі ў Берасцейскай вобласці Александр Ломскі і здымачная група ТРК «Брест». Людзі скардзіліся, што мыюць падлогу тройчы на дзень, а цяпліцы, альтанкі і дрэвы ўвесь час у пылі. Аднак заасфальтаваць дарогу так і не паабяцалі, толькі часцей грэйдаваць, то бок раўняць, і паставіць знак абмежавання хуткасці. А берасцейскі філіял БТ потым увогуле выдаліў сюжэт са свайго YouTube-канала. Але ў нашым эфіры вы бачыце гэтыя кадры, і ў тым ліку, дзякуючы нашым калегам з БГ Медыа, мы збіраем вось такія цікавосткі з рэгіёнаў, каб паглядзець, як людзі, якія, на жаль, не маюць уплыву на уладу, якія не могуць выбіраць мясцовую ўладу, ну, пакутуюць ад неразвязаных праблемаў. І гэта пры тым, што падаткі-то плоцяцца, а жаданні людзей не выконваюцца. Гаспадарства, напрыканцы нашага эфіру ў другой частцы мы маем таксама вельмі важную тэму, таму што калі мы кажам пра нацыянальныя сімвалы, пра герб, пра сцяг, то першапачаткова ў сваёй гісторыі яшчэ ў сярэднявеччы вось розныя гербы гэта сімвалы, з якімі ішлі ў бой і ваявалі. І мы ведаем, што для нас, беларусаў, гэта не толькі мінушчына, не толькі сівыя аповеды, але ну і тое, што адбываецца цяпер, таму што многія нашыя патрыёты змагаюцца, вось, напрыклад, на фронце ва ўкраіне са зброяй у руках. Паводле падліку нават 85 чалавек ужо загінула на гэтай вайне нашых беларускіх патрыётаў. Ёсць таксама людзі, якія ваявалі і цяпер таксама патрабуюць нашай беларускай дапамогі. Вось, уласна, псіхалагічная дапамога беларускім ветэранам збройных сілаў Украіны і іхным сем'ям – гэта адзін з галоўных кірункаў працы ініцыятывы «Росквіт». Гэта частка дабрачыннай арганізацыі «Кусь», якая базуецца ў Літве. Ну і разам з польскім фондам беларускіх ветэранаў і фондам «Байсол» ініцыятыва фінансуе сесіі псіхалагічнага падтрымання для ветэранаў і чальцоў іхных сем'яў у Літве. Пакуль што ўдалося прафінансаваць 49 сеансаў для 7 асобаў, якім больш патрэбная сістэмная псіхалагічная дапамога, якая асабліва цяпер важная для іх. Гэта 2 ветэраны, 4 жанчыны і 1 дзіцё. Цяпер трывае збор дзеля таго, каб забяспечыць іхнае далейшае псіхалагічнае аднаўленне. А ўласна, адным з аўтараў гэтай ініцыятывы дапамогі беларускім ветэранам мы зараз паразмаўляем. Ужо зараз да нашага эфіру далучаецца былы добраахвотнік, кіраўнік камісіі каардынацыйнай рады па нацыянальнай і рэгіянальнай бяспецы Александр Клашко. Гаспадар Александр, добрый вечар. Вітаем. Добрый вечар. Вітаю. Апошні раз у эфіры Белсат убачыліся мы з вамі на 8 верасня, на дзень беларускай вайсковай славы, адмыслова, каб звярнуць увагу на сучасных таксама ВРО і ветэранаў. Сёння яшчэ адно свята, дзень нацыянальных сімвалаў, 19 верасня, і ведаю, што для вас таксама гэты дзень вельмі важны. Але калі казаць пра гэтую ініцыятыву дапамогі ветэранам, наколькі, на вашу думку, моцна беларусы адгукаюцца на просьбу дапамагчы сваім ВРам? Ведаеце, я думаю, што зараз увага беларусаў накіравана на палітвязняў, тым больш навіны такія, што шмат зараз было вызваленых, і пакуль у нас збор ідзе не вельмі не так, як хацелася бы. Вось, і патрабуецца, падтрымка беларусаў для таго, каб псіхалагічная дапамога была аказана сем'ям ветэранаў. Мы пачалі з Літвы, таму што вырашылі
маленькими кроками і па меры магчымасці, па меры наяўнасці там рэсурсаў будзем пашыраць эту дапамогу на Польшу, на Украіну. Вось. Адна з ініцыятыў, якую мы зараз паспяхова закрылі, гэта дзякуючы фонду Байсол сумесна з асацыяцыяй ветэранаў Польшы. Мы дапамаглі чальцам 7 ветэранаў у Літве. Вось, і плануем працягваць тут далей. На бліжэйшы месяц яшчэ гэта дапамога яна дзейнічае, а пасля ўжо гэтыя людзі будуць яны аплачваць за свой кошт. І вось ідэя такая, што ветэраны, іх сем'і, жанчыны, там у нас дзіцёнак ёсць, каб яны далей хадзілі, падтрымлівалі псіхалагічную падтрымку, але каб для іх гэта было бескаштоўна. Таму мы звяртаемся да беларусаў, каб яны паўдзельнічалі ў гэтай ініцыятыве і падтрымалі сем'і ветэранаў такім чынам. Гэта не апошняя ініцыятыва наша, ёсць яшчэ шмат планаў, і тыя рэчы, якія мы ўжо рэалізоўвалі альбо у індывідуальным парадку, гэта вечары памяці згінулых добраахвотнікаў, альбо вось збор на падарунак дзецям на Новы год, які мы ўжо 3-й год плануем арганізоўваць таксама ў розных там ініцыятывах. Зараз гэта вось наша ініцыятыва, возьме на сябе такі абавязак па Літве. Таму заклікаем беларусаў далучыцца да гэтай акцыі, і вось пакуль гэта размова ідзе пра псіхалагічную падтрымку. Александр, вы мяне папраўце, калі я памыляюся, але наколькі я ведаю, заходнія розныя фундацыі, урады, якія дапамагаюць беларусам, падтрымліваюць самыя розныя ініцыятывы, медыйныя, палітычныя, культурныя і гэтак далей. Якраз вось тэму падтрымання добраахвотнікаў абмінаюць, вось эту мілітарную частку абмінаюць, і менавіта таму яшчэ важна звяртацца да беларусаў, таму што менавіта беларуская салідарнасць з'яўляецца вось гэтай адзінай надзеяй, на каго беларускія добраахвотнікі і іх сем'і могуць спадзявацца. Ці гэта так, альбо ўсё-такі я памыляюся? Я скажу так, што калі б мы размаўлялі з вами год назад, я бы сказаў, што вы маеце рацыю цалкам. Я цалкам з вами пагаджаюся. Так было. Зараз я бачу, вось з гэтага года пачынаючы, бачу пэўныя змены. Ёсць адна арганізацыя ў Літве, гэта клуб Ліцвіны, які атрымалі падтрымку ў гэтым годзе, упершыню гэта адбылося. Гэта я зараз скажу пра грант, вось, на падтрымку ветэранаў і іх сямей. Вось. Як будзе далей, я не ведаю. Спадзяюся, што гэта пазітыўная тэндэнцыя працягнецца, і такая катэгорыя, як ветэраны і часць іх сямей, дзеці, сем'і загінуўшых не будуць абыдзены з боку заходніх партнёраў. Але асабіста для мяне важна ведаць, для чаго я звяртаюся да беларусаў, і наша арганізацыя гатова даваць справаздачу па донатам. Для нас важны давер, таму што задача не толькі падтрымаць, задача звузіць тую пропасць, якую я бачу паміж беларусамі, мірнымі беларусамі і тымі беларусамі, якіх тым ці іншым чынам закранула вайна, альбо напрамую, альбо праз чальцоў сямей. Вось. І праз вось такія вось ініцыятывы, праз вечары памяці, праз культурныя мерапрыемствы, праз падарункі. Я проста магу доўга расказваць і дзяліцца досведам, які я ўжо маю ў гэтым накірунку, пра псіхалагічную падтрымку. Праз гэтыя вось маленькія крокі гэту пропасць паміж мірнымі беларусамі і уяўленнем пра ветэранаў, іх сем'і, гэту пропасць зменшыць. Вось гэта мой такі вось пасыл, самы галоўны у гэтай справе. Гаспадар Александр, уласна, вы былі на фронце, вы таксама былі пад пагрозай смерці, і як, напэўна, немагчыма, каб чалавек, проста звычайны цывільны мірны чалавек разумеў на 100% чалавека, які прайшоў праз вайну. Вы маеце рацыю, кажучы пра гэтую прорву, і кажаце, што спрабуеце вось яе звузіць для того, каб ўсё ж такі прыблізіць, каб і мірныя беларусы, і тыя, хто меў баявы досвед, адно аднаго разумелі, і каб беларусы падтрымлівалі таксама сваіх ветэранаў. Вось акрамя донатаў, ці ёсць таксама нейкія іншыя спосабы, як нашыя беларускія ветэраны маглі б пачувацца, не ведаю, больш так спакойна, больш бяспечна, больш заапекаванымі праз беларускае грамадства? Тое, што адбываецца зараз, разумееце, ёсць неразуменне нашай матывацыі ад часткі беларускага грамадства.
Ёсць неразуменне, чаму мы паехалі бараніць Украіну. Вось. Ну, скажу так, супрацьстаяць расійскай агрэсіі, гэта будзе правільна сказаць. Вось. І я нават у свой бок, ну, вы мяне ведаеце, усе я публічны, і праблема ў тым, што 95% ветэранаў добраахвотнікаў, яны не публічныя. Я ўжо не кажу пра сем'і. То бок, разумееце, людзі просто замыкаюцца ўнутры сябе, і вы просто можете гэтых людзей ведаць, але вы не ведаеце, што яны тым ці іншым бокам звязаны з з ветэранскай тэматыкай. І нават я ў свой бок, чалавек, якога ведаеце, чуў такія моманты, я уяўляю, што чуюць іншыя, да, што я паехаў на вайну, таму што я люблю забіваць людзей. Гэта моя матывацыя, мне такую прыпісваюць. І размяніў усім добраахвотнікам, безумоўна. Што я люблю паехаў зарабляць грошы, што я такі наёмнік, што я паехаў на вайну, каб зрабіць такім разлікам, каб там не загінуць і потым зрабіць палітычную кар'еру. То бок я чую розныя меркаванні, ёсць і добрыя моманты, дзякую тым беларусам, хто падтрымлівае добраахвотнікаў беларускіх, ветэранаў, сем'і. Вельмі вялікі дзякуй. Ёсць тыя, хто не разумее альбо адмаўляецца разумець. І першае гэта зразумець. Калі мы будзем зразумелымі, то гэта самая галоўная падтрымка будзе. Я, можа, працягну пытанне майго калегі Вітаўта. Гаворка пра інтэграцыю ў мірнае жыццё, рэінтэграцыю беларускіх добраахвотнікаў, таксама іх сем'яў. Магчыма, гэта ўжо ёсць, альбо, магчыма, варта звяртацца таксама і, напрыклад, да беларускага бізнесу, каб дапамагалі з працаўладкаваннем, магчыма, да нейкіх, не ведаю, IT-кампанію, которые маглі б дапамагчы атрымаць новую прафесію. Ці ёсць штосьці сёння такое, такія праграмы падтрымання для добраахвотнікаў, а таксама ці ёсць супраца з іншымі падобнымі вашай ініцыятывамі ў іншых краінах? Калі казаць з канца адказу на наша пытанне, то у Літве ёсць две арганізацыі. Гэта вось на сённяшні дзень была яшчэ там іншая арганізацыя. На сённяшні дзень гэта вось наша арганізацыя «Кусь», ёсць клуб «Ліцвіны», які у тым ліку вось дапамагае ветэранам. У Польшы ёсць асацыяцыя ветэранаў у Варшаве. І ва Ўкраіне ёсць цэнтр «Ланка», кіраўніком якога з'яўляецца Таццяна Гацура-Яворская, і якая робіць вельмі значную працу. Вось. Калі казаць пра тое, што вось вы агучылі, да, такія думкі былі, такое разуменне было, таму што мы ў нечым перасякаемся таксама з палітвязнямі, але з агаворкамі. І па добраахвотнікам былі такія спробы, скажу так, што не з майго боку, менавіта прайсці сваімі там нагамі, да, я гэтага не праходзіў, але былі такія спробы іншых людзей, і я ведаю, што пакуль вынікаў, якія хацелася б з вами падзяліцца, пакуль такога няма. Больш таго, я проста вось з палітвязнямі сутыкаўся з пытаннем, што людзі таксама хацелі па палітвязням такое зрабіць, і падкрэслю, што не ўсе, да, але былі такія выпадкі, што беларускі бізнес, даведаўся, што гэта тэма звязана з палітыкай, я пра палітвязняў, я не кажу нават пра добраахвотнікаў, баіцца проста з гэтай тэмай звязвацца. На жаль, ёсць такія апасенні. Гэта пра палітвязняў. То вы можете увидеть, што можна сказаць пра тэму добраахвотнікаў, першая, якую могуць не разумець многія, да, а другое, якая сама па сабе звязана там з вайной і у звычайнага чалавека выклікае такое апасенне, скажем так, мякка кажучы. Тут яшчэ вялікая праца, якую трэба рабіць. Усё яшчэ бракуе вось гэтай салідарнасці з нашымі ваярамі, вось паводле вашага сведчання. Спадар Александр, дзякую, што знайшлі час для таго, каб завітаць у эфір Белсату. Спадзяюся, што гэты эфір таксама дапаможа беларускім добраахвотнікам, ветэранам тым, якія ваявалі раней ва ўкраіне, ўсё ж такі адаптавацца у цывільным мірным жыцці тут у еўрапейскім звязе, у іншых заходніх краінах. Спадарства, падрабязна даведацца пра збор, пра які казаў спадар Александр, можна ў тэлеграм-канале «Росквіт», і бэлька таксама была з адпаведнай інфармацыяй на вашым экране. Ну і таксама можна знайсці Александра Клачко ў сацыяльных сетках, дзе ён адкрыты і актыўны, і можна таксама непасрэдна з ім дамовіцца. Таксама беларускія ініцыятывы ў Вільні таксама могуць прадставіць усю неабходную інфармацыю. Спадарства, калі для вас гэта бяспечна, мы заклікаем далучацца да салідарнасці з нашымі добраахвотнікамі.
Некаторых палітычных вязняў вызваляюць і выганяюць з краіны, але Лукашенко выкарыстоўвае гэта як разменную манету. І ў гэты ж самы час рэжым разам з Расіяй праводзіў вучэнні «Захад-2025», якія эксперты называлі правакацыяй і рыхтаваннем нават да магчымай новай вайны. Ну і вось, уласна, пра тое, чаму рэжым гуляе людскімі жыццямі, ды як працуюць расійская і лукашэнкавая прапаганда, апавядае прафесар Стывен Гатчингс з Манчестэрскага універсітэту. Глядзіце інтэрв'ю з Вялікай Брытаніі, наша корэспандэнта па ўсім свеце Алеся Сіліча. Спадару Хатчинс, дазвольце пачаць з галоўнай падзеі апошніх дзён. 52 палітычныя вязні былі вызваленыя, сярод іх і нашыя калегі-журналісты. Лукашенко падае гэта як жэст добрай волі. На ваш погляд, якая прапаганда ідзе да чалавека, калі ён гуляе гэтую картаю? Асноўная мэта, я думаю, была ў тым, каб уразіць Амерыку неабходнасцю змякчыць або зняць санкцыі з беларускай эканомікі, якая сур'ёзна церпіць. У прыватнасці яе галоўная дзяржаўная авіякампанія, што цяпер у вельмі цяжкім становішчы. З гэтым, я думаю, звязаны і сігнал Амерыцы і Захаду. Беларусь гатовая адыграць канструктыўную і актыўную ролю ў стварэнні правільных умоваў для магчымых мірных перамоваў з Расіяй наконт вайны ва ўкраіне. Што да беларускага насельніцтва, гэта адпавядае іншым такім жэстам, якія рабіў Лукашенко, у тым ліку вызвалення Ціхановскага. Гэта было сігналам, што Лукашенко ўсемагутны, усё пад ягоным кантролем. І ён мае ўладу рабіць як добрыя, так і кепскія рэчы менавіта таму, што ягоны кантроль поўны і татальны. Беларусь толькі што правяла вучэнні «Захад-2025» з удзелам не толькі беларускіх, але і расійскіх войскаў. Як рэжым у такіх выпадках выкарыстоўвае прапаганду і маніпуляцыю праз страх, пераконваючы людзей, што без Расіі не здолеем жыць і што краіна пад пагрозаю? Я думаю, што ў выпадку вучэнняў «Захад-2025» Беларусь вельмі моцна дзеяць пад расійскім кіраўніцтвам, паводле расійскіх інструкцыяў. Для Пуціна ўсё гэта элемент геапалітычнага тэатру, правакацыя, спроба даць сігнал НАТО, Захаду, Амерыцы, што Расія сур'ёзная, можа мабілізаваць вялікае войска за кароткі тэрмін, як гэта было ў 2022 годзе, і Захаду трэба быць асцярожным ды не пераступаць мяжы. Беларусь проста грае паводле гэтага сцэнара. Я таксама думаю, што перспектыва выкарыстання гэтых войскаў найбліжэйшым часам даволі аддаленая, калі толькі не адбудзецца выпадковая эскалацыя з абодвух бакоў. Таму я не думаю, што галоўная мэта тут пасеяць страх сярод беларусаў ці пераканаць іх, што вайна непазбежная. Гэта хутчэй частка шырэйшага і даўжэйшага наратыву пра Расію і Беларусь, як гэтак званыя брацкія народы, дзе Расія заўсёды была і заўсёды будзе старэйшым братам, а Беларусь малодшым партнёрам. Адна з вашых сфераў экспертызы – дэзінфармацыя. Як яна выкарыстоўваецца ў Беларусі і Расіі? Гэта тыя ж метады ці ёсць розніца ў падыходах? Расійская прапагандысцкая аперацыя значна больш маштабная. Яна мае куды больш шырокія магчымасці і амбіцыі, вядзе зусім розныя стратэгіі ў залежнасці ад аўдыторыі. Так, яна мае вялікую міжнародную прапагандысцкую сетку, якой кіруюць RT і Спутнік, і тактыкі, якія яны выкарыстоўваюць, маюць быць іншыя ад тых, што выкарыстоўваюцца ў Расіі для ўласнага насельніцтва. Яны мусяць быць больш тонкія, больш падладжаныя пад пэўную аўдыторыю і больш асцярожныя з фактамі, бо гэтыя аўдыторыі маюць лёгкі доступ да іншых крыніцаў інфармацыі. Беларусь не мае такіх амбіцыяў, таму яе прапаганда нашмат больш абмежаваная. Яна арыентаваная амаль цалкам на ўласнае насельніцтва, мае менш рэсурсаў, значна больш грубая і простая. Яна вельмі шмат пазычае з расійскіх наратываў і не мае такой спрактыкаванасці ў выкарыстанні сацыяльных сетак, інфлюэнсераў ды іншых інструментаў, якія Расія амаль што дасканала адпрацавала. Таму так, падабенства ёсць, бо Расія фактычна фармуе беларускую стратэгію, але розніца ва ўзроўні складанасці і ў рэсурсах. На ваш погляд, наколькі беларуская аўдыторыя яшчэ ўспрымальная да дзяржаўнай прапаганды і ці сапраўды рэжым баіцца, што людзі перастануць у яе верыць? Я думаю, беларускае насельніцтва значна менш успрымальнае да дзяржаўнай прапаганды за расійскае. Беларусы, як вы ведаеце, маюць пачуццё нацыянальнай ідэнтычнасці і не вельмі прыязна ўспрымаюць факт, што яны застаюцца пад дамінаваннем і кантролем Расіі. Таму значна менш прымаюць наратыў пра партнёрства
партнёрства, які ім навязваецца. Узровень даверу, веры і асабліва энтузіязму да Лукашэнкі значна ніжэйшы за аналагічныя паказнікі ў Расіі адносна Пуціна. У выніку Лукашенко вымушаны ўжываць яшчэ больш рэпрэсіяў, і гэта стварае замкнёнае кола. Чым больш прыгнёту, тым менш веры і падтрымання ў беларусаў. І так, я думаю, ён гэтага баіцца, і гэта відаць з ягоных дзеянняў за апошнія 10-15 гадоў. Што, на ваш погляд, можа супрацьстаяць прапагандзе? Гэта праца незалежных выданняў, адукацыйныя праграмы, ці грамадства павінна мець нейкія іншыя вакцыны супраць маніпуляцыі? Гэта вельмі доўгае і складанае пытанне. Каб адказаць на яго цалкам, трэба цэлая гадзіна. Але я скажу пра дзве звязаныя рэчы. Па-першае, неабходна падтрымліваць незалежныя мясцовыя выданні, такія як вашыя. Яны маюць веды і давер мясцовага насельніцтва, гавораць на яго мове і разумеюць яго мысленне. Чым больш мы можам падтрымліваць іх фінансава ды іншымі рэсурсамі, тым большая імавернасць, што мы здолеем данесці праўду да людзей і супрацьстаяць прапагандзе рэжыму. Па-другое, заходнія ўрады не павінны скарачаць фінансаванне такіх службаў, як BBC World Service. Наадварот, трэба яго павялічваць. Тое самае з «Голасам Амерыкі», які Трамп спрабаваў закрыць. Бо галоўная бітва будучыні, калі глядзець наперад, адбываецца не ў Беларусі і не ў Расіі, а ў краінах глобальнага поўдня. Там BBC калісьці адыгрывала велізарную ролю, але цяпер не выкарыстоўвае свайго патэнцыялу напоўніцу. І ў выніку Расія паступова выйграе гэтую вайну. І гэта прычына для вялікай трывогі. Сёння з намі тут, на плошчы Пікаділі Гарденс у цэнтры Манчестера, быў прафесар мясцовага універсітэту Стівен Хатчингс. Алексійович Белсад, Вялікая Брытанія. Но завершым наше выданне сённяшняй упэўненай перамогай. 90% гледачоў, якія прагаласавалі ў апытанцы, упэўнены, што гербам і сцягам сапраўдных беларусаў, сапраўднай Беларусі з'яўляецца бела-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. На гэтай пазітыўнай ноце мы з вамі развітваемся. Для вас у студыі працавалі Валеры Рушелік і мой цудоўны калега Вітаўт Сіўчык. Яшчэ раз са святам. Добрага вечара.